Я, Олесь Залеўскі, вітаю гаспадарства на Белсаце, падсумаванне самых важных і цікавых падзей адыходзячага тыдня. Калі ласка, падтрымайце гэтае відэа лайкам, калі вам бяспечна. А мы пачынаем адразу з галоўных акцэнтаў тыдня. Апошнія дні – гэта пра вяртанне. Чэргі на межах, коркі на выездзе з гарадоў, дарога ў родныя мясціны, радуніца. Беларусы ехалі да сваіх, але былі і іншыя вяртанні. Футбаліст Ігор Стасевіч публічна пакаяўся ў памылцы ў 2020-м. А ў нашай нівы з'явілася чарговае сведчанне, што Анжаліка Мельнікава знаходзіцца ў Менску і прагульвалася па вядомым гандлёвым цэнтры. Але будзе сёння і пра гучнае маўчанне ў нашым эфіры пасля двух інтэрв'ю Арыны Сабаленка для Esquire. На гэтым тыдні ўлады не проста рэагуюць, яны сістэмна ўзмацняюць кантроль. Пагрозы пакаранняў за пасты ў TikTok, адзінай пляцоўцы, дзе беларусы яшчэ спрабуюць гаварыць. І новыя нормы пра традыцыйныя каштоўнасці, якія пашыраюць межы таго, за што можна пакараць. Але, бадай, самы паказальны крок – рашэнне Верховнага суда. Еўрапейскі гуманітарны універсітэт прызнаны экстрэмісцкай арганізацыяй. Гэта азначае, што пад рызыкай крымінальнага пераследу не толькі выкладчыкі, але і студэнты, выпускнікі і ўсе, хто меў дачыненне да універсітэта. У гэтым оўрэлаўскім патоку нечакана адмена тэхнарэйву ў Белавежскай пушчы. Дакладней, перанос імпрэзы з траўня на жнівень. Што добра, з пункту гледжання экалогіі, ужо пацвердзілі нашыя эксперты. Здароўе птушак у гэтай гісторыі, канешне, самае галоўнае. Але не менш важнае, адбылося гэта пад ціскам грамадства, звароты ў садсетках і медыях. Маленькая, але паказальная перамога здаровага глузду. І ўсё гэта не асобныя гісторыі, а прыкметы аднаго працэсу. Беларусь рухаецца ад аўтарытарнай мадэлі да больш жорсткай, дзе кантроль становіцца татальным. І цэнтрам гэтай сістэмы застаецца чалавек, які называе сябе абаронцам традыцыйных каштоўнасцяў. Што стаіць за гэтымі словамі і наколькі яны супадаюць з яго уласнай гісторыяй. Ужо неўзабаве ў сюжэце Руслана Ігнатовіча і вяртаемся ў студыю, дзе з Рыгорам Ніжнікавым абмяркуем венгерскія ўрокі для Менску і ці Беларусь у таталітарных практыках будзе ісці следам за Расеяй ці сваім шляхам. На гэтым тыдні Александр Лукашенко падпісаў маштабныя змены ў адміністрацыйны кодэкс, які афіцыйны Менск называе крокам дзеля абароны традыцыйных каштоўнасцяў. Дакумент, які закранае больш за 150 артыкулаў, уводзіць пакаранне за так званую прапаганду ЛГБТ, змены полу і добраахвотнай бяздзетнасці, вядомай як child-free. Асаблівую занепакоенасць праваабаронцаў і міжнародных структураў, у тым ліку Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, выклікала тое, што ў артыкуле 19.16 улады паставілі ў адзін шэраг гомасексуальныя стасункі і педафілію. Эксперты зазначаюць, што такая фармулёўка не толькі дыскрымінуе ўразлівыя групы, але і фактычна крыміналізуе дыскусію аб правах чалавека і рэпрадуктыўным выбары, робячы межы дапушчальнага ў публічнай прасторы максімальна размытымі. Ідэалагічная глеба для гэтых зменаў рыхтавалася даўно. Тэма сексуальнай арыентацыі, сямейных мадэляў не раз станавілася аб'ектам эмацыйных выказванняў фактычнага кіраўніка краіны. Яшчэ ў сакавіку 2023 года Александр Лукашенко агучыў сваё бачанне гэтай, на ягоную думку, праблемы. Девчонок, вот я как президент, я прощаю. Беру на себя эту вину и на вас, на мужиков. Значит, мы не досмотрели. Значит, мы где-то не доработали в чем-то. Значит, они начинают там... Ну, вы знаете, что такое в физическом отношении лесбиянство. Что касается геев, ну, это извращенцы. Это мерзость последняя. Рожайте, тебе еще минимум одного осталось. Асноўны аргумент уладаў на карысць забаронаў – дэмаграфія. Лукашенко не раз падкрэсліваў, што любыя нетрадыцыйныя мадэлі стасункаў непрымальныя, бо яны, на ягоную думку, супярэчаць выжыванню нацыі. Никакой пропаганды этих отношений, никакой пропаганды быть в обществе не должно. Почему? Ответ очень простой. Еще, Сергей, ни один мужик, как ты знаешь, не родил. Аднак заклікі прытрымлівацца класічнага трэнду кантрастуюць з прыватным жыццём самога падпісанта закону. У Беларусі азначэння традыцыйных каштоўнасцяў у заканадаўстве няма, а прыклад найвышэйшага кіраўніцтва цяжка назваць эталонам кансерватызму. Полушутка.
Афіцыйная біяграфія Александра Лукашэнкі застаецца закрытай для незалежнага маніторынгу. Ягоная жонка Галіна Радзіонаўна не паказвалася на публіцы разам з ім дзесяцігоддзямі. Склад сям'і дыктатара выклікае пытанні. Калі старэйшыя сыны маюць афіцыйны статус, то малодшы сын Мікалай з'явіўся на свет без прадстаўлення ягонай маці. Але кола сям'і можа быць і яшчэ шырэйшым. Паводле расследавання праекту бюро, у 2000 годзе у Лукашэнкі магла нарадзіцца пазашлюбная дачка Крысціна. Гісторыя вядзе да ягонай былой асабістай цырульніцы Сняжаны Моцнай. У пасведчанні аб нараджэнні дзяўчынкі бацькам значыцца Александр Рыгорович Моцны. Аднак чалавека з такім імём у пашпартнай базе Беларусі не існуе. Спецыялісты па антрапалогіі твару, да якіх звярнуліся журналісты, адзначаюць відавочнае падабенства дзяўчыны да Лукашэнкі. Яшчэ адзін аспект, які выклікае дыскусіі, атачэнне Лукашэнкі з маладых жанчын, пераможцаў конкурсаў прыгажосці. На афіцыйных імпрэзах і хакеі побач з Лукашэнкам часта відаць дзяўчаты, розніцу ў веку з якімі часта складае больш за 50 гадоў. Фармальна гэта не падпадае пад артыкул аб педафіліі, бо гаворка ідзе пра паўналетніх асобаў. Тым не менш, такая мадэль паводзінаў супярэчыць традыцыйным нормам, якія навязваюцца астатнім грамадзянам. Выходзіць, што дзяржава патрабуе ад грамадства маральнай стрыманасці, у той час, як на палітычным алімпе дэманструецца лад жыцця, далёкі ад класічнай сям'і. Это ж тема абсолютно закрытая. Ці могуць адміністрацыйныя забароны вырашыць дэмаграфічную праблему? Даследаванні Цэнтру новых ідэяў паказваюць, што рашэнне нараджаць дзяцей беларускі прымаюць, зыходзячы з прагматычных фактараў. Галоўныя перашкоды – эканамічная нестабільнасць, нізкія даходы і, што асабліва важна ў апошнія гады, пачуццё небяспекі. Новыя забароны яшчэ больш збліжаюць Беларусь з прававым полем Расіі, дзе падобныя законы сталі інструментам маштабных рэпрэсіяў. Замест падтрымкі сем'яў дзяржава выбірае шлях кантролю за прыватным жыццём. Гісторыя паказвае, што спробы рэгуляваць сумленне і ложак грамадзянаў праз штрафы рэдка ўмацоўваюць каштоўнасці. Хутчэй яны паглыбляюць прорву паміж грамадствам і ўладай, якая спрабуе навязаць іншым правілы, якіх сама не прытрымліваецца. Руслан Ігнатович, Белсат. Апошнія закручванні гаек і гаворка не толькі пра гэты закон аб традыцыйных каштоўнасцях, але і таксама экстрэмісцкай арганізацыі прызнання Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта. Іншыя дэталі мы абмяркуем. Ну і далейшыя перспектывы агулам развіцця падзей у нашым рэгіёне ў кантэксце тупіка вайны ва ўкраіне. Мы абмяркуем з нашым першым спікерам Рыгор Ніжнікаў, Фінскі інстытут міжнародных дачыненняў. З намі знаходзіцца на відэасувязі. Вітаем вас, пан Рыгор. Добрый вечер. Так, ну пачнем ад нашай унутранай справы кухні палітыкі. Вось толькі што мы пабачылі, як улада раптам пачала апеляваць да традыцыйных каштоўнасцяў. На ваш погляд, гэты закон, змены у заканадаўства, яны, гэта як даніна вось этой Расіі, так, маўляў, мы з вамі, мы ідзем за вамі. Ці ўсё-такі гэта ўласны нейкі шлях да таталітарызму Менска асобны? Я думаю, што можна разглядаць гэта як два ўзаемазвязаныя чыннікі. То бок мы бачым, што для гэтага рэжыма ўжо не проста, ён ужо не аўтарытарны, гэта мы можам казаць. Ён ужо далей развіваўся ў негатыўным накірунку. То бок можна казаць, што гэта нейкі гібрид паміж зараз аўтакратычнымі таталітарным рэжымамі, дзе, як вось добра было сказано ў сюжэце, ўжо не хапае проста апрэсія, а трэба ўмешвацца і пераробліваць людзей. Таму я лічу, што є такі запит самого боку Мінску. Ну і, конечно, той факт, што расійскі ўплыў ён з'яўляецца вельмі важлівым чыннікам, што трэба рухацца нага ў ногу з Масквой, каб Масква лічыла таксама лукашэнкаўскі рэжым лаяльным і таксама зручным для маскоўскіх мэтаў. Гэта таксама штурхае Мінск на такія даволі непапулярныя меры ў беларускім грамадстве. Думаеце, дойдзе таксама і да інтэрнэта, да тых абмежаванняў, которые цяпер існуюць у Расіі? Ну там чакаецца не поўнае блакаванне, так, але штосьці блізкае да паміж Кітаем і Паўночнай Карэяй. Вось думаеце, аж так глыбока і далёка зойдзе вось гэтае перайманне з боку Расіі таталітарных практык?
Тут питання ресурсу, ну і так само той факт, що, розумієте, все-таки у Росії справа трохи у іншому, бо у їх інтернет децентралізований. Тобто більш питання не в тим, що і як вони контролюють, це, відомо, вельми важливо, а питання в тим, як будуть події, як у Білорусі у 20-м, ці у Ірані, некалькі месяцаў тому, як гэты інтернет просто выключыць, каб не было ніяких. І ось у Білорусі гэта робіцца даволі проста, як кажуць спецыялісты, 2 рубільнікі, 2 раза нажаў і все готово. У Москве, у Росії так не было магчыма зрабіць, а зараз яны робяць інфраструктуру, каб усё гэта працавала належным чынам. Але той факт, што мы ўсё менш і менш будзем мець свабоду ў інтэрнэце, я думаю, гэта так пытанне часу. Ну вось і ці не ёсць гэта акурат і адной з той высноваў венгерскіх падзеяў, так званыя венгерскія ўрокі для Александра Лукашенка, мінус адзін саюзнік, ну асноўны такі бадай саюзнік так у краінах Еўразвязу. Ну і вядомы украінскі аналітык Віталь Портнікаў вось параўняў падзеі ў Венгрыі з беларускімі ў 2020 годзе, маўляў, і там была спроба электаральнай рэвалюцыі, то бок рэвалюцыі праз выбары. Ну і у Беларусі гэта не пракаціла, таму што Лукашенко не меў такіх абмежаванняў, як Орбан, ужываючы сілавыя структуры супраць свайго ж народа. Вось, ну і таму Орбан, маўляў, вось прайграў, ну а Лукашенко цаной крыві, але гэтую рэвалюцыю задушыў. Як вы думаеце, ці неяк вось падзеі ў Венгрыі паўплываюць на далейшую палітыку Менску? Па-першае, я згодны з гаспадаром Портнікавым. В нейкім сэнсе, канешне, галоўнай прычынай, чаму Лукашенко застаецца і застаўся пры ўладзе, гэта тое, што сілавікі працавалі. І той самы можам казаць не толькі пра Вугоршчыну, а таксама пра Украіну у 13-14 годзе, напрыклад, калі б сілавікі Януковіча былі цалкам на баку Януковіча, Еўрамайдан бы патапілі бы ў крыві. Таму дзякуй Богу, што гэтага не было. Але все ж таки паміж нават такой электаральнай сістэмай Орбана з усімі яго несвабодамі і Беларусю нават 20-го года все ж таки прорва. То бок у нейкім сэнсе я лічу, што зараз так тым больш, таму зараз Лукашенко ў Вугоршчыне няма чаму вучыцца, просто той бок, што ён ніколі зараз, я гэтага навучыў яго 20-й год, не дапусціць таго, каб выбары былі выбарамі. Вось былі выбары так званыя ў 25-м годзе, мы ведаем, як яны прайшлі. Вось гэта будучыня так званых выбараў пры Лукашенко, і не дапусціць ніякай магчымасці, каб з'явіўся нейкі другі Лукашенко, які будзе казаць тыя рэчы, якія будуць даспадобы грамадству, лепшым ён. Таму тут уже выбараў пры Лукашенко уже не будзе. Спадар Рыгор, ну, все-таки мы застанемся яшчэ пры вось гэтым Орбане. Ці тое, што ўжо мінус адзін саюзнік можа зробіць больш згаворлівым Александра Лукашенка для Захада, перад Захадам, так, менш уже такіх партнёраў, которые бы маглі падтрымаць. Так, застаецца Дональд Трамп, але, ну, Лукашенко ў інтэрв'ю Russia Today конкретно сказаў, што я не ваш сукін сын, не іх сукін сын, так, кажучы пра Захад. У дадзенай сітуацыі вы бачыце перспектывы, каб і Лукашенко, нягледзячы на сваю жорсткую, ўсё больш жорсткую унутраную палітыку, ішоў на нейкія кантакты з Захадам? Дарэчы, не. Вось я лічу, што калі мы кажам пра адзіны урок, які Лукашенко вывучыў па вугорскіх падзеях, то гэта тое, што нельга ніяк Маскву пакінуць сабе без дапамогі Масквы. То бок, каб і сілавікі, і Масква заўсёды былі на яго баку, і таму неяк дратаваць Маскву ён ніяк не будзе. Вось такія рызыкі яму не патрэбны. А што датычна Вугоршчыны, не была саюзнікам, а Захада, ну, я думаю, што, опять же, пытанне ў тым, што ён, як, разумееце, такі вось беларускі аятола, ён гатовы размаўляць з тымі же амерыканцамі і еўрапейцамі на сваіх умовах. Вось, дайце мне, што я жадаю, я вам трохі там нешта, але вось ніякі армузскую протоку я відчыняць не буду, то бок толькі на маіх умовах. І вось гэта тое, што ён, я думаю, яго гэта яшчэ раз навучыць, і хай гэты дыялог загнецца, але толькі на маіх умовах я буду гатовы ісці, што не дакладна, не прымальна для Еўропы.
Ну, гэта хутчэй ўжо тады іранскі урок для Лукашэнкі атрымліваецца так, бо ён сапраўды пасмялеў, што гэты бліцкрыг у Трампа не атрымаўся, і это яму дадало. На гэтым інтэрв'ю гэта было. Відаць, таксама на гэтым жа інтэрв'ю ён заявіў, што пра тое ж, вот, вы кажаце, што да, на сваіх умовах ён гатовы размаўляць з Захадам. Цікава пра што? Бо вось, кажучы пра амерыканскую здзелку, вялікую здзелку, так званую, санкцыі, сказаў ён, санкцыі, палітвязні, гэта дробязь. Там іншае пытанне трэба урэгуляваць. Цытаты канец. Якія гэта могуць быць пытанні апроч санкцый і палітвязняў? Пра што на кану перамову паміж Лукашэнкам і ЗША, так в цэлым? Я думаю, што, разумееце, гэты дыалог можа цісці якось той жарт пра бліцкрыг, што самае цяжкае ў бліцкрыг гэта пратрымацца першыя 4 гады. Вось і такі у нас будзе дыалог. А што ён зараз прапановвае, гэта, вядома, новую архітэктуру бяспекі ў рэгіёне. То бок вось тое, што яна будзе, вось як Масква ў 21 годзе казала, што не хацеце, каб мы уварваліся в Украіну, то вось нашы тэзісы. То і Лукашенко будзе зараз таксама казаць, што вось трэба мне новая архітэктура бяспекі, вось каб вы і мяне, і Маскву там далі нейкія гаранты. Ну, я думаю, вось менавіта пра гэта ён і будзе казаць. Гаранты для Менску і Масквы, а не асобна там для Беларусі нейкія гаранты. Не, конечно, то бок ён будзе спадзявацца, што той факт, што пры новай архітэктуры бяспецы, дзе Беларусь будзе удзельнікам, гэта дае яму ўжо той статус, які... І прытым гэта ж будзе пытанне не толькі пра Беларусь, таксама і пра Украіну. Ён все будзе гэта ў адзіны кошык скідваць, і я думаю, гэта таксама тое, што у Маскве так гэта таксама на гэта глядзяць даволі пазітыўна. Ну вось, то можа таму і мы маем з Кіева, акурат з Украіны, такія рэакцыі вельмі, ну, можа нават троху дзіўныя, бо вельмі спачатку Зеленскі Владзімір, а пасля і былы міністр замежных справаў Кулеба заявілі пра нейкае рыхтаванне ўваходу ў вайну Беларусі, беларускіх войскаў. Ніякіх дэталяў не паведамляюць, нам таксама невядома, каб нейкія змены радыкальныя адбыліся за апошнія тыдні, за апошнія месяцы на гэтым кірунку. Гэтыя заставы на памежжы, яны пачалі яшчэ ўзводзіцца з пачаткам вайны, вось цяпер завершыліся. На вашу думку, што гэта за гульня з боку Кіева, што яны так крычаць алярмізмам, можа нават, можам так сказаць, што это алярмізм пэўны, што вось Беларусь можа ўвайсці вайну. Ці сапраўды пад нешта пад гэтым хаваецца? Тут я бачу две рэчы. Першае, это тое, што Украіна была неспакойна тым, што вось пачаўся гэты былі здвігі да Лукашэнкі з амерыканцаў, і таму яны актывізаваліся з пачатку гэтага года. Пачалась нейкая палітыка да Беларусі, гэта добра. А вось другое частка, это тое, што я лічу, што гэта памылка Украіны, то бок я бачу такім у больш шырокім сэнсе, што Украіна зараз сёння кажа у прынцыпе пра небяспеку як напада Расіі, так і тут мы бачым і Беларусі на Еўропу. І вядома, што, канешне, да гэтага трэба быць падрыхтаванымі і рыхтавацца, але ж калі гэта проста так казаць, што глядзіце, яны нападуць на Эстонію, на Літву, на Польшу ў нейкім годзе, я думаю, гэта контрпрадуктыўна для дзеля справы Украіны і яе незалежнасці. Вось тут я лічу, трэба больш на гэта шчыльна ў краіне паглядзець, што якім менавіта вынік гэты алармізм мець будзе ў Еўропе на падтрымку Украіны. Вось, калі казаць пра алярмізм, і вы ўжо закранулі гэты напад магчымы на балтыйскія краіны, Эстонію, мы маем пэўныя фактары цяпер, так, ну, няхай тыя венгерскія падзеі у бок, так, калі мы маем тупік на украінскім фронце, ўжо відавочна, так, не толькі для там глыбокіх вайсковых экспертаў, але для і нашай аўдыторыі, так, і магчыма электарата таго ж Пуціна, так, і гэтак далей. Ці сапраўды вось у кантэксце этого тупіка на украінскім фронце вы бачыце рэалістычным сцэнар нейкіх вайсковых правакацый, нейкіх вайсковых дзеянняў на тэрыторыі еўразвязу з боку Расіі? Ці это сапраўды што хаваецца за гэтымі пужалкамі? Па-першае, я лічу, што, разумееце, канешне, правакацыі будуць, яны ўжо є, да? Тут мы можам казаць. Гэта дапаможа Беларусі. Другое, канешне, ну, в прынцыпе, ўсё і Беларусі, вось то, што там у Паўночным моры робіцца, і гэта ўсё гібридныя атакі, яны робяцца, яны, канешне. Другое пытанне, ці є ў Расіі зараз рэсурс на тое, каб атакаваць НАТО? То бок я лічу, галоўны чыннік на сённяшні дзень гэта
чи НАТО з'являецца паяздольным альянсам. Пакуль яно з'яўляецца, як сёння, хоць Трамп і ставіць пад яго пад пытанне, Расія атакаваць не будзе. Канешне, калі мы там будзем мець сітуацыю, дзе НАТО ўжо не існуе, то тут, канешне, адчыняецца вакно магчымасцяў, і шмат якія сцэнары становяцца не гіпатэтычнымі, а даволі рэалістычнымі. Пакуль гэтага няма, я лічу, што Украіна робіць памылку, бо калі яны кажуць для еўрапейскіх урадаў, што вайна ў Еўропе пачнецца, не гледзячы на тое, што вайна в Украіне будзе працягвацца, то гэта тыя ўрады, якія хацелі б дапамагаць нават больш, будуць лічыць, што рэсурсы патрэбны заставацца ў Еўропе, каб рыхтавацца да гэтай атакі. А для праварадыкалаў, якія хочуць прыйсці да ўлады, яны будуць казаць, што а вось глядзіце, нават Украіна кажа, што на нас нападуць. То давайте дамаўляцца заўтра з Масквой, галасуйце за нас, мы адмовімся ад падтрымкі Украіны. То бок тут пытанне, я лічу, што трэба трохі пераглядзець гэтую тэзу, каб не самім сабе не нашкодзіць. Дзякуй вялікі вам за размову. Рыгор Ніжнікаў, Фінскі інстытут міжнародных дачыненняў, быў з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі мы змены ва ўнутранай палітыцы Беларусі, так і да гэтых зменаў яшчэ вернемся неўзабаве з былой спавяшчальніцай ААН. Будзе ў нашай студыі. Ну, таксама абмяркоўвалі перспектыву развіцця падзей у нашым рэгіёне ў кантэксце вайны ва ўкраіне. Прынамсі, з 3 ордарамі на арышт можа скончыць сваю палітычную кар'еру нязменны кіраўнік Беларусі. Да ўжо распачатых за мяжою справаў супраць Александра Лукашэнкі і ягонага атачэння можа дадацца і спецыяльны трыбунал пры Радзе Еўропы. Якія шансы на вырак за агрэсію супраць Украіны і на якім этапе іншыя расследаванні ў матэрыяле Юліі Цельпук. У сярэдзіне траўня ў Кішыневе краіны-чальцы Рады Еўропы будуць галасаваць за стварэнне спецыяльнага трыбуналу датычна злачынства агрэсіі супраць Украіны. Адказныя ў справе Пуцін і вайсковае кіраўніцтва Расіі, а таксама Лукашенка і ягоныя генералы. Мы атрымалі пацверджанне 17 дзяржаваў чальцоў Рады Еўропы, што афіцыйна перавышае усталяваны законам мінімум для таго, каб вынесці пагадненне на галасаванне. 16 і 17 сталі Польшча і Ісландыя. Раней за трыбунал выказаліся Вялікая Брытанія, Нямеччына, краіны Балтыі, Малдова, Коста-Рыка, Люксембург і іншыя. Прыцягнуць да адказнасці Пуціна будзе прасцей. Той публічна аддаў загад на ўварванне з тэрыторыі Беларусі. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Александр Лукашенко, звязаны з Расіяй саюзнай дамовай, даў тэрыторыю для атак, але спрабуе адбяліцца. Конечно, нет, и вы не знали, и я не знал. Они начали выводить войска. Да. В какой-то момент... Повернули направо. Совершенно верно. Такімі выказваннямі можна падмануць частку насельніцтва, але не падманеш пракурораў, што возьмуцца за расследаванне, кажа Павел Латушка, які прасоўвае гэтую справу ў Радзе Еўропы. Акт агрэсіі не ажыццяўляўся на працягу гадзіны, практычна год, можна там прааналізаваць, калі інфраструктура дарожная, чыгуначная была выкарыстана, калі адкрываліся памежныя пераходы, а пазней паветраная прастора, ваенныя і грамадзянскія аэрадромы, з якіх стартавалі самалёты расійскай авіяцыі, ВКС, і бамбардзіравалі тэрыторыю Украіны. Калі камітэт міністраў Рады Еўропы прагаласуе за, то да канца года пагадненне аб спецтрыбунале маюць ратыфікаваць парламенты гэтых краінаў. Далей фармаванне бюджэту, прызначэнне пракурораў і суддзяў, расследаванне. Першыя ордары на арышт могуць выдаць ужо ў 2027 годзе. Выракі не раней, чым праз 5 гадоў пасля гэтага. Але пагадзіцеся, што калі нават суседняя Украіна ўжо будзе абвесціць яго ў вышук і разам яго генералаў, гэта таксама трыгерыць чыноўнічы апарат. Хтосьці будзе песімістычна казаць, што калі гэта адбудзецца. Мне здаецца, людзі дзеляцца на песімістаў і аптымістаў. А ёсць людзі, якія проста працуюць. Працуюць дзеля таго, каб аптымістычны сцэнар у кантэксце правасуддзя быў ажыццёўлены. У міжнародным крымінальным судзе ICC у Газе ідзе другое расследаванне супраць Лукашэнкі і ягонага атачэння – злачынствы супраць чалавечнасці. За прымусовыя дэпартацыі і незаконнае перамяшчэнне з Данеччыны украінскіх дзяцей. Ніхто іх
не украл. Тут таксама прысудаў можна чакаць да 10 гадоў. У гэтым кейсе летась узнікла пагроза для заяўнікаў і юрыстаў. Імаверна, завербаваная спецслужбамі экс-кіраўніца Каардынацыйнай рады Анжэліка Мельнікава мела доступ да гаагскага пакету. Такім чынам, за краты, хутчэй, чым злачынцы, маглі трапіць ахвяры з беларускай прапіскай. Паколькі працэс у міжнародным крымінальным судзе ініцыявала Літва, актывіст у тэме правасуддзя Віталь Алейнік звярнуўся з пытаннем да амбудсменкі Сейму Літвы Эрыкі Леанайце. Шмат людзей зараз апынаюцца за кратамі ў Беларусі. За гэтых выцечак інфармацыі, за гэтых узломах і так далей. Мы памятаем вось гэтыя рэзанансныя кейсы. Таму я папрасіў папросту са свайго гледзяшча спадарні Леанайта амбудсменку таксама звярнуць увагу на гэты вугал справы у межах ICC. І калі яна палічыць, што так гэта небяспека можа быць, каб неяк адрэагаваць. Галоўны фокус спадара Віталя на сустрэчы з Эрыкаю Леанайце – гэта самая першая справа беларусаў, ініцыяваная за мяжою таксама ў Літве. У лістападзе 2020 года адказнасць рэжыму ў межах так званай універсальнай юрысдыкцыі. Цягам 5,5 гадоў ідзе следства. Пакуль ні ордараў, ні афіцыйных абвінавачанняў для катаў, якія душылі паслявыбарчыя пратэсты. Яна паабяцала, што паінфармуе тых асоб, якія могуць дапамагчы у межах заканадаўства гэты кейс зрабіць больш публічным, паінфармаваць грамадства пра хаду гэтага кейса, каб людзі простыя, якія пацярпелі ад тых падзей, якія былі ў Беларусі, сталі ахвярамі гэтых падзей, каб яны нарэшце таксама бачылі вось гэтае святло ў канцы тунэля і магчымасць атрымоўваць і кампенсацыі, і рэабілітацыі. Сярод асноўных пытанняў да кампетэнтных органаў, як ні дзіўна, персанальныя санкцыі супраць пазваных. Той жа Карпянкоў ці Караяў нават пры жаданні не трапяць у краіны еўразвязу, дзе іх маглі б дапытаць. Замінае таксама адсутнасць доступу да дакументаў і сведак у Беларусі і магчымасць праверкі сведчанняў знутры сілавой сістэмы. Юлія Цельпук, Белсат. Так, ну як мы ўжо сёння высветлілі, Беларусь упэўнена рухаецца ад аўтарытарызму да таталітарнай сістэмы. Ну і тут папярэдняму спікеру вельмі хваляць ягонае выказванне датычна алярмізму. Браво, спадар Рыгор. Дзякуем вялікі шаноўнаму спадарству за актыўны ўдзел у чаце нашай трансляцыі. Таксама дасылайце свае пытанні ці тэзісы. Так? Ну і з нашай наступнай госцяй мы паспрабуем адказаць на іх ці неяк аднесціся да вашых тэзісаў. Прадстаўляем нашу наступную госцю. Вітаем вас, спадарыня Анаіса Марэн, паліталагіня і спавяшчальніца ААН па Беларусі ў гадах 2018-2024. Спавяшчальніца – это спецыяльны прадстаўнік, так, который робіў даклады па сітуацыі ў нашай краіне. Независимый эксперт, а не представитель. Так, але для ААН. Независимый эксперт, але вы працавалі для Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. І уласна, можа, ад ААН і пачнем, таму што бачылі, не бачылі гэты закон, пра які быў у папярэднім сюжэце гаворка пра традыцыйныя каштоўнасці. І вось эксперты Арганізацыі Аб'яднаных Нацый мяркуюць, што падпісаны Александром Лукашэнкам гэты закон аб увядзенні пра пакаранне за прапаганду гомасексуальнасці, бяздзетнасці і змены полу прывядзе да інстытуцыяналізацыі дыскрымінацыі і значнага павелічэння рызыкі рэпрэсій. Вельмі разумныя словы. Улады кажуць, што гэта абарона традыцыйных каштоўнасцяў. А як гэта выглядае з пункту гледжання правоў чалавека? Што это такое? В международном правовом стандартах нет такого понятия, как традиционные сексуальные отношения. Попросту. Ну, а традиционные ценности? Традиционные ценности. Вы знаете, ВОН, к сожалению, есть это организация, которая представляет интересы и идентичности, можно сказать, разных стран. И поэтому, конечно, каждый может сказать, что имеет свой путь, свои ценности и так далее. И это конфликтует. Вот это понятие, которое, конечно, принимается на уровне разных конвенций и так далее, и в резолюциях Генеральной Ассамблеи, конфликтует с тенденцией, которая уже существует много десятилетий, защита прав человека. То есть вся эволюция международного права с 60-х, 70-х лет – это ориентация к защите и промоции
именно индивидуальных прав, а не коллективных прав, например, или видение какого-то правительства, какого-то даже и государства, именно если это ведет к тому, что к ограничениям прав человека, которые не должны быть. Потому что, например, сексуальные ориентации – это явно индивидуальное право прав человека, это просто право человека. Правительство не имеет права вмешиваться в такие вещи. То бок у нас есть традиционные ценности, традиционные каштовности и правы человека. И вот ООН, поводле вас, кажет, что нет, правы человека, потому что правы человека – это конкретный человек, индивидуум, и любой человек, неважно, в якой он краине народился. А вот коли краина некая, ці некий правитель, как вы кажете, да, выбирая некий, нет, у нас есть свой шлях традиционные ценности, то это уже как бы не ООН, в смысле, что это не подпадает под вот это универсальное разумение цивилизации сегодняшней? Дело в том, что тут есть два момента. Во-первых, есть международные конвенции, которые принимаются для всех. И это те принципы, которые должны защищаться везде, что не допускается политики, которые ведут к неравенству людей. Да? То есть все равны с момента их рождения, и все. Поэтому дискриминировать против гомосексуалистов, против женщин, которые не хотят рожать ребенка, это совершенно неуместно. Другое дело, конечно, педофилия. Меня тут поражает то, что вот в одном и же законодательстве это вместе написано. Это совершенно другие вещи. Педофилия, конечно, это преступление, и против него надо бороться, конечно. Право человека выбрать свою жизнь, это не допускает ограничений с пункта видения международного права. Другой момент, что еще вот эти права, эти вот недопускаемости дискриминации на основе сексуальных ориентаций, например, да, или недопускаемость дискриминации против женщин из-за того, что просто они выбирают свой путь в жизни, это и являются уже обязательности правительство Республики Беларусь, Беларусь подписала еще и дополнительные конвенции, Международный пакт по гражданским и политическим правам, Международный пакт по экономическим, социальным и культурным правам. Потому что если смотреть на это законодательство, это куда ведет? Это к тому, что вот не будет допускаться, например, какой-то балет, да, или литературное произведение, то есть это ограничивает право на доступ к информации тоже, и все это делается в нарушении самой законодательства Республики Беларусь на самом деле. Ну да, не первый раз. Она есть, не мне вам это рассказывать. Зрештою, вы маете уникальную историю, потому что вы и до 2020 года доследовали Беларусь, и после 2020 года, и тому можете порівнювати, як і навіть от этого авторитаризму, да, тоталітарної системи крочить. Ці існує, ми гэта ўжо абмеркавалі. Вы ведаеце сітуацыю, якая цяпер у Беларусі, нават цяпер за TikTok, за выказванне ў TikToку збіраюцца караць. Вось цяпер скажыце беларусам, якія ў іх ёсць фактычна права. Вот апроч тых фармальных, про которые вы сказали, что Беларусь подписала этой декларации, там всякие, так, и додатковые по социальным, культурным правам, так, человека у Беларуси, якія ў іх ёсць такія фактычныя права, которые бы яны могли себе бараніць свою чалавечую годнасць, там, іх и так далей. И куды писать, до кого звертаться. Вот так. Институция спецдокладчика вот существует ради того, чтобы помочь людям как раз вот защищать свои права, потому что мы знаем, что, к сожалению, на уровне юридические институции в правосудии в Беларуси вот не существует нормальное функционирование судов. Они являются инструментами политики исполнительной власти. И законодательные институции то же самое исполняют на самом деле желание президента Беларуси.
А с этим законодательством можно даже и себе задать вопрос, откуда такое понятие вдруг, что, например, смена пола, это не допускается. А если в законодательстве это и возможно. Поэтому почему сейчас вот повторять то, что Россия делала? Вот это другой вопрос, конечно. Насчет белорусов, как они могут обратиться к комитетам, это уже не Совет по правам человека, который назначает спецдокладчиков, а именно комитеты. Комитеты, они это органы, которые существуют для защиты конвенции, для защиты прав людей, которые считают, что их права были нарушены. Их права, как они написаны в конвенциях, которые, например, Беларусь подписала, которая она должна подчиняться к этим Так, і ми маємо таких несколько выпадков. И вот дело в том, что когда когда правительству Беларуси не нравится, как люди используют вот эти органы ООН для защиты своих прав, Беларусь вот так и делала пару лет назад, денонсирует дополнительный протокол, который позволяет комитетам принимать жалобы напрямую от граждан Республики Беларусь или от людей, прав которых были нарушены правительством Беларуси. И таким образом уже Беларусь не является членом вот этого комитета, не принимает этого права, то есть комитет по правам человека, комитет экспертов при ООН, который смотрит, чтобы Беларусь не нарушала прав своих граждан, которые написаны в Международный пакт по политическим и гражданским правам, вот комитет не имеет права больше принимать жалобы от граждан России, когда есть нарушение прав со стороны правительства Беларуси. Единственный, который остается, это как раз комитет по дискриминации против женщин, то есть который служит, чтобы заставить правительство мира соблюдать конвенцию по устранению любой формы дискриминации по отношению к женщинам. И этот комитет еще принимает. Комитет по пыткам, например, никогда не мог принимать жалоб от белорусских граждан. Потому что это граждан. само было денонсировано. Ну, еще не подписано. Потому что не подписано дополнительный протокол. Отповедно, то бок Беларусь не подписала протокол, там где-то она денонсировала, и то же самое может денонсировать комитет женщин. Потому что я об этом напоминала? Нет, надеюсь, что нет. Но очень много людей, правозащитники, правозащитницы, правозащитники прав женщин знают, что это единственная возможность на сегодняшний день напрямую индивидуальные жалобы кировать к комитетам. Другое дело, что мы понимаем, что все это имеет место в продолжении репрессий и кризис со стороны, с точки зрения прав человека, который существует, который идет уже почти 6 лет, да? Связано с репрессиями, связано с 2020 года. И тут, кроме институции специального докладчика, существует дополнительный так называемый мандат для независимых экспертов, которые принимают они брали интервью у разных людей, у сотни людей, которые испытывали нарушение своих прав, которые были репрессированы. И тут вся эта информация накопается, анализируется, есть доклады. Они, например, пришли к выводу, что часть нарушений, которые были совершены с 2020 года, могут являться преступлениями против человечности. Это уже серьезно. Это серьезно. Совершенно серьезно. Это уже Гаага и Международный криминальный суд, которым там распочался вот этот процесс, так само, один из этих механизмов. Бо у нас мало часу, спадар, і тому я хочу задати питання, яке буде і ось те, що ви сказали, і підсумувати далі. Що на даний момент у нас є кілька механізмів. Так? Це Міжнародний кримінальний суд в Газі, там, де розглядається супротивчеловічності праз Литву.
так, Так. была заявка. І ви кажаце, што в ООН таксама эксперты накапалі цэлую кучу гэтых матэрыялаў. Ёсць высновы пра тое, што там ёсць гэты момант злачынства супраць чалавечнасці. Ёсць другі, гэта трыбунал пры Радзе Еўропы, які цяпер ствараецца па выніках агрэсіі Расіі і Беларусі супраць Украіны. І ёсць гэта яшчэ універсальная юрысдыкцыя, мы гэта не будзем так паглыбляцца. На вашу думку, вот са всех гэтых механізмаў, які рэалістычны, што беларусы калісьці пабачаць, што ёсць справядлівасць і хтосьці быў прыцягнуты да адказнасці за тое, што адбываецца ў нашай краіне? Конечно, надо политическая воля, и очень благодарю Литву, что она нашли силы, чтобы начинать вот этот процесс. Когда я была спецдокладчиком, я это рекомендовала разным правительствам, и наконец-то кто-то услышал, что это один способ, это вот этот так называемый государственный реферат к уголовному суду. А тут еще нет процесса. На самом деле. Там следство нібито почалось. Там, да, допускают, что есть основа и территориальная юрисдикция, и по существу суд может, считать, что да, стоит, да, преследовать и анализировать материал. И тут вот весь материал, который в ООН собирался через разными механизмами, это будет служить. И вот все люди, которые дали интервью и мне, и вот этим экспертам, и сегодняшним спецдокладчикам, они должны знать, что вот есть свет в конце туннеля. Потому что трудно сказать, когда это будет, но это уже в процессе, да, что принимается, что из-за репрессий, возможно, правительство Беларуси совершило преступление так называемой депортации, массовой депортации людей. Из-за репрессий очень много людей сейчас в изгнании фактически. И дальше ограничиваются и их права. И это на этом основе и на основе других прецедентов, которые имели место в других местах в мире, что вот суд может идти вперед. Но мы же знаем, что и Россия не принимает эту юрисдикцию, США не принимает. То есть у этой юрисдикции, Международный уголовный суд, нет достаточно, к сожалению, политической опоры, чтобы двигаться дальше. То есть это идет, это будет идти, может, через пару лет будет какой-то результат, а может, будет геополитическая ситуация, которая ускорит этот процесс. Но на сегодняшний день, к сожалению, для белорусов не очень жалко, но надо ждать еще. Чакаем. Надо терпеть. Терпим. Аккурат это умеем. Дякую вялікі вам за размову. Анаіс Марэн, паліталагіня і была спецдакладчыца па Беларусі для Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, была з намі ў гасцях, і мы абмяркоўвалі магчымасці, хто будзе несці ці нагу, хтосьці будзе несці адказнасць за падзеі ў нашай краіне. 5 гадоў пасля 2020-го і 4 гады вайны ва ўкраіне. Беларусь працягвае жыць у тэроры і нявызначанасці. Але галасы тых, каго чуюць ва ўсім свеце і да якіх прыслухоўваюцца, гучаць усё радзей. Арына Сабаленка – самая вядомая беларуска сёння. Зноў абыходзіць палітыку ў сваім інтэрв'ю, гэтым разам для глобальнага глянцу Esquire. Але ці сапраўды ў сучасным свеце можна застацца па-за? І колькі насамрэч важыць маўчанне, калі цябе слухаюць мільёны? Пра цану гэтага маўчання ў сюжэце Руслана Ігнатовіча. Арына Сабаленка, бадай самая вядомая беларуска ў свеце тут і цяпер. Яна прайшла імклівы і цяжкі шлях да звання першай ракеткі, ад дзяўчынкі з агрэсіўным стылем гульні да абсалютнай дамінанты на кортах Мельбурна і Нью-Йорку. Сабаленка ўваходзіць у лік самых высокааплатных спартовак планеты. Агульная сума прызавых за ўсю ейную кар'еру больш за 49 мільёнаў долараў. І гэта без уліку рэкламных кантрактаў. У Беларусі яе поспехі заўсёды разглядаліся праз прызму дзяржаўнай ідэалогіі.
ідэалогіі. Александр Лукашенко неаднаразова дэманстраваў сваю прыхільнасць да Сабаленкі, выкарыстоўваючы яе перамогі, каб падвысіць свой палітычны прэстыж. Теперь все у Арины есть, надо пожелать ей личного счастья, здоровья и новых побед. Давай, поздравляем. Ты хоть какое-то отношение имеешь к ней? Арина, за тебя. Гэты тост прагучаў у гонар першай перамогі Арыны на турніры вялікага шлему. Для Сабаленкі гэта быў момант, які канчаткова ператварыў яе ў зорку планетарнага маштабу. Яна пераехала ў ЗША, дзе пачала будаваць сваё жыццё і кар'еру на сусветным узроўні. За яе пачалі заўзець на ўсіх кантынентах, а на трыбунах падчас яе матчаў стала нормай бачыць галівудскіх зорак. Але жыццё па-за тэнісным кортам падкідала Арыне не меншыя выклікі. У жніўні 2020-го, калі беларускія вуліцы залівала кроў, а крыкі закрэсцена пракаціліся рэхам у медыях усяго свету, Арына, як і іншыя беларусы, не хавала сваіх эмоцыяў. Я не магу паверыць, што ўсё гэта адбываецца ў маёй мірнай роднай Беларусі. Я не магу спаць ужо 4-ю ноч. Я не магу глядзець на жорсткасць у адносінах да людзей, якія безабаронныя. Навошта? Калі ласка, спыніце гвалт. Беражыце сябе і сваіх блізкіх, мае дарагія беларусы. Але неўзабаве рыторыка Сабаленкі пачала мяняцца. Ужо ў лістападзе ў інтэрв'ю YouTube-каналу «Не по телеку» Арына выразна дала зразумець. Яна не з тымі, хто патрабуе пераменаў. Люди считают меня предателем, какие-то люди, да, считают меня... Ты думаешь, что от тебя хотят? Ну, конечно, они хотят, чтобы я сейчас такая впрыгнула в Инстаграм с таким вот этим флагом и кричала об этом. Но у меня другая, у меня вот позиция другая. Я, вот так вот оно. Так вот оно есть, и у меня на то свои причины. Кропкаю гэтай трансфармацыі стаў снежань 2020-го. Пакуль сотні спартоўцаў ішлі на сотні і гублялі працу за подпісы супраць гвалту, Сабаленка поставила свой подпіс пад адкрытым лістом у падтрымку Александра Лукашенкі. 3, 2, 1, пуск! З пачаткам поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну, якое падтрымаў рэжым у Беларусі, ціск на Сабаленку з боку міжнароднай супольнасці і украінскіх спартоўцаў значна ўзмацніўся. Украінскія тэнісісткі перасталі паціскаць Арыне руку. У 2023 годзе Сабаленка ўпершыню выйшла ў паўфінал Ролан-Гарос, не пакінуўшы шансаў Эліне Світолінай. На пасляматчавай прэс-канферэнцыі беларуску спыталі пра вайну, і Сабаленка сказала, што яе не падтрымлівае. На удакладняльнае пытанне, але вы ўсё яшчэ падтрымліваеце Александра Лукашенку? Спартоўка адказала. Складанае пытанне. Я маю на ўвазе, што я не падтрымліваю вайну, а значыць, я не падтрымліваю Лукашенку проста цяпер. Нягледзячы на гэтыя словы, крытыка не сціхла. У студзені 2026 года украінская тэнісістка Александра Алейнікава ў інтэрв'ю «Le Équipe» зноў актуалізавала пытанне маральнай адказнасці беларускі. Гэтыя людзі маюць магчымасць выказвацца. Яны не толькі гэтага не робяць, але што яшчэ горш, многія падтрымліваюць Лукашенку і Пуціна, якія стаяць за выбухам, ад якога дрыжала мая кватэра ў Киеве. Гэта настолькі несправядліва. Праз іх пакутуюць мая краіна і мой народ. Яны гэта падтрымліваюць, фінансуюць і ўдзельнічаюць у расійскай прапагандзе. Праз іх проста цяпер у маёй краіне гінуць нявінныя цывільныя людзі, жанчыны, дзеці. Гэта непрымальна. Мне здаецца, што я жыву побач з небяспечнымі людзьмі. У іх небяспечнае перакананне. І іх дзеянні небяспечныя. Варта прызнаць, што адмежаваўшыся ад беларусаў у краіне, якія цярпяць ад свавольства Лукашэнкі, Сабаленка публічна не ўдзельнічае ў прапагандысцкіх праектах Менску і Масквы. Хоць нават такія модныя глобальныя праекты, як Esquire, працягваюць дапытвацца на контррэакцыі на падзеі дома. І адказы кожны раз даюцца Арыне няпроста. Цалкам відавочна, што ніхто не хоча гэтай вайны. Ні з якага боку, ні расійскага, ні з беларускага, ні з украінскага, вядома. І было сапраўды цяжка, што мне давялося выказаць сваё меркаванне. Я ж не эксперт, навошта мне наогул пра гэта гаварыць і бачыць, як іншыя гульцы абмяркоўваюць гэта і кідаюць у нас абвінавачанні, нібыта мы да гэтага датычныя. Гэта быў вар'яцкі напружаны момант. А я была маладая. Я разумею, я ўсё яшчэ маладая, але ўсё ж. Колькі мне было гадоў, калі гэта здарылася 4 гады таму? Каля 23? Што я наогул разумею ў палітыцы? Чаму вы пытаеце ў мяне, як гэта робяць усе гэтыя прадстаўнікі медыя?
ведаю. Я думаю, яны просто не разумеюць, навошта ім пытацца ў спартоўцаў пра гэта. Пакуль Арына Сабаленка кажа, што яна не эксперт у палітыцы, іншыя спартоўцы робяць выбар і плацяць за яго. Расійская тенісістка Дар'я Касаткіна адкрыта асудзіла вайну і Пуціна, назваўшы агрэсію агрэсіяй. У адказ страта дому і змена грамадзянства. Історыя Сабаленкі ж паказвае, у сучасным спорце ўжо немагчыма застацца па-за палітыкай. Нават маўчанне – гэта таксама пазіцыя, якая мае сваю вагу і цану. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Феномен Арыны Сабаленкі на корце і па-за ім абмяркуем з нашым наступным спікерам Александр Апейкін, кіраўнік спартовага фонду «Солідарнасці». Вечар добры вам, спадар Александр. Добрый вечер, вітаю. Спадар Александр, вось Арына Сабаленка, аб'ектыўна адна самая вядомая беларуская, магчыма, цяпер у свеце, але яна фактычна не агучвае сваю ні грамадскай, ні палітычнай пазіцыі, не распавядае пра, скажем так, свой бэкграунд. Гэта сёння норма для вось такіх зорных спартоўцаў такога ўзроўня, ці ўсё ж выключэнне, і мы можам казаць пра нейкі феномен? Гэта бліжэй да нормы, і тут трэба разумець, што вялікі спорт – гэта ў першую чергу гэта вялікая камерцыя. І, натуральна, за кожным паспяховым атлетам стаіць вялікая колькасць трэнераў, менеджераў, агентаў, камерцыйных кантрактаў, спонсараў і іншых стейкхолдераў і ўсё такое. І таму трэба разумець, што кожны атлет, ён абмежаваны некаторымі абставінамі і часам абмежаваны канкрэтнымі кантрактнымі пунктамі. Таму паспяховыя атлеты, зорныя атлеты, яны насамрэч вельмі абмежаваны ў сваіх выказваннях, у сваіх дзеяннях, у сваіх думках, і гэта часта абумоўлена тым, што яны не могуць гэта рабіць менавіта з-за таго, што з імі працуе вялікая колькасць людзей, якія залежаць таксама ад гэтых выказванняў, бо ад гэтых выказванняў залежаць і камерцыйныя кантракты, і залежыць і спартыўная кар'ера, і залежыць лёс вялікай колькасці людзей. Ну і ўвогуле для многіх атлетаў гэта такое разуменне, што нейкае рэзкае ці канкрэтнае выказванне, яно проста можа раздрабіць аўдыторыю ці падзяліць аўдыторыю сваіх фанатаў і ці заўзятараў. Вось, таму атлеты паспяховыя, я ўжо даўно гэтую сітуацыю адсочваю, яны вельмі асцярожныя ў выказваннях. І Арына Сабаленка ў першую чаргу гэта ракетка, першая ракетка свету, гэта, напэўна, на сённяшні дзень самая паспяховая беларуская спартоўка, адна з самых паспяховых спартовак свету. Таму кожнае яе слова, кожнае яе дзеянне – гэта вельмі вялікая, я б сказаў, нават палітычная адказнасць. Так, у мяне сын хоча харчавацца так, як харчуецца Крістіану Рональду, так? Ну, але вот разам з тым, акурат вы кажаце, што шмат людзей, шмат рэсурсаў працуе на Арыну і побач з Арынай, ну, то маглі бы нейкім чынам навучыць, як Арыне адказваць на вось гэтыя дапытлівасць журналістаў, якія за кожным разам гэта пытаюцца, так? Што канкрэтна можа вось у дадзеным выпадку, у выпадку з Беларусю абмяжоўваць Сабаленка ў выказваннях? Гэта вось кантракт, страх наступстваў для яе персанальна, ці свядомы выбар не ўмешвацца, так? Вось вы сказалі, што мне вот это спадабалася, што, магчыма, нейкія людзі. Мы ведаем, што Максім Мірны адзін з трэнераў. Можа, тут нейкі яшчэ персанальны фактар? Я думаю, тут просто асабістае жаданне, можа, у сілу ўзросту, якую, дарэчы, Арына Сабаленка сама падкрэсліла, што некаторыя пытанні яна не магла цалкам усвядоміць, агучыць, бо не дазвалялі, умоўна кажучы, да веды ці валоданне інфармацыі, это ўсё канкрэтна агучыць. Ну, яна на гэта спасылаецца і мае, дарэчы, на гэта права. Вось, але, мне здаецца, асноўны, канешне, чыннік гэта асяроддзе, гэта людзі, прафесіяналы, якія працуюць з атлетамі высокага ўзроўню, гэта агенты, гэта спонсары, гэта арганізатары турніраў, якія нефармальна, а часам і фармальна ў кантрактах яны абмяжоўваюць атлетаў у такіх самастойных выказваннях. Вось, гэта ж вельмі распаўсюджаная практыка ў футболе ці ў хакеі. Так, але мы
У Сватар контракте Александр, конкретно але былі прописано, падзеі что в Іране, спартовец не былі имеет падзеі в права Іране, выказываться. да, былі падзеі в Іране, і мы бачылі таксама, што все топавыя спартоўцы іранскія выказаліся. Вот. З тым ці іншым поспехам, але зрабілі гэта, так? Ну і гэта вось вяртаючыся да размовы, што такія зоркі, як Арына Сабаленка, маюць быць прыкладам, так, для дзяцей. Вось ці ў дадзеным выпадку маўчанне, калі цярпяць тысячы тваіх суайчыннікаў, ці гэта маўчанне, якую мае цану, ці на карысць это Арыны грае, ці не, на твою думку? Я думаю, тут трэба ўсё ж такі сачыць за яе сапраўднымі эмоцыямі, і мне здаецца, і сапраўдныя эмоцыі яны ўсё ж такі былі даволі адназначнымі, але публічная рыторыка яна была адфільтраваная. Таму я думаю, калі вось сачыць за такімі невербальнымі сігналамі, ну, для мяне ўсё адназначна. Вось, калі ўжо там сачыць за афіцыйнай рыторыкай ці публічнай рыторыкай, ну, натуральна, яна скарэктавана, і скарэктавана якраз такі праз вось працу з асяроддзем, працу з тымі людзьмі, з якімі яна працуе, вось, ці ўзаемадзейнічае. Ну, і натуральна, такое асяроддзе, яно вельмі асцярожнае, вельмі прафесійнае, асабліва ў спорце. У спорце не любяць нейкую такую палітычную рыторыку ці нейкае канкрэтнае такое палітычнае выказванне, бо, ну, натуральна, гэта шкодзіць камерцыі. А вялікі спорт, гэта, на жаль, на сённяшні дзень, гэта ў першую чаргу, гэта вялікая камерцыя. Ну да, ну пакуль што я скажу шчыра, Александр, не бачу гэтай наўпроставай сувязі выказацца адносна цярпення сваіх суайчыннікаў і камерцыі, так? Але, магчыма, сапраўды гэта фактар вось гэтых чалавечых адносінаў, персанальных нейкіх, так, людскіх, сваякі, магчыма, Арыны Сабаленка у Беларусі. Але гэта цікава, што ні першы радок у сусветным рэйтынгу тэнісным, ні жыццё, так, ні самы высокааплочваемы спартовец у свеце, ні жыццё ў Фларыдзе не даюць табе свабоды, і дыктатура, і аўтарытарная ўлада ўсцяж пануе. Усцяж. Яна прывязана да Беларусі, да беларускай аўдыторыі, да беларускіх заўзятараў, да беларускіх бацькоў, родных. Дзе б ты не жыў, усё роўна гэта фактары яны застаюцца. Так, ну і калі паглядзець на гэтае нават відэаінтэрв'ю для Эсквайра, і вот калі паглядзець самы залайканы каментары, папрашу паказаць яго нашаму рэжысёру Алесю, самы залайканы каментар быў акурат пра тое, што Арына Сабаленка, ты павінна раскрыць сваю гісторыю, адкуль ты. Людзі шукаюць для гісторыі не заўсёды толькі тэніс у спартоўцаў, ну і для пэўнасці, ты вялікі чэмпіён, але для вялікіх чэмпіёнаў важна таксама так, вот, ведаць, як да гэтага ты дасягнула, як ты да гэтага прыйшла. Вось, і я люблю цябе, да, вось быў гэты каментар. Так, ну, але мы бачым, што гэта таксама аўдыторыі для Сабаленка важна, так, ведаць. Ну і тут пытанне, ці агулам сёння можа быць спартовая зорка такой велічыні, як Сабаленка, вось, ну, з няпоўнай сваёй гісторыяй паходжання, адкуль яна, што, якія ў яе дачыненні з гэтым народам і ў якой сітуацыі наагул цяпер гэты народ знаходзіцца. Ці можа быць, это ж не да канца поўная такая зорка ў такім разуменні, калі мы не ўсё ведаем пра гэтую асобу? Ну, я думаю, што яна проста ў такім персанальным відзе спорта выступае, і там фактар вось такой нацыянальнай ідэнтычнасці, ён ужо другасны, бо атлеты, яны не атаясамляюць сябе там з нейкай камандай там канкрэтнай, ну, калі гэта там казаць пра камандныя віды спорту. Яны ўжо больш прадстаўляюць свой уласны такі асабісты брэнд. То бок яна ў першую чаргу у тэнісе яна Арына Сабаленка як персанальны брэнд, а ў другую чаргу яна ўжо там беларуска і прадстаўляе там фактычна там Беларусь ці беларускі народ. Ну, вось, таму у мяне такое вось уражанне проста. У камандных відах спорта гэта больш выразна адчуваецца, а ў персанальных там часта людзі, яны нават на ўзроўні проста нават сваіх такіх псіхалагічных установак, яны атаясамляюць сябе перш за ўсё як сваё ўласнае імя, як самого сябе. Вось, а там ужо ў другую, там трэцюю чаргу, як там прадстаўнік краіны ці народа. Таму я думаю, тут такі вось.
Спадару Александр, Яна цікава міжнародная тема. спартоўка ўвогуле такого як бы глобального фармату, маштабу і ну можа часто не ўзгадваць там пра свае карані, бо просто это такая, я кажу, псіхалагічная наладка ў многіх індывідуальных атлетаў. Так, але аўдыторыя хоча іншага. Аўдыторыя хоча все ведаць, аўдыторыя хоча разумець, што гэтая асоба, каб нейкім чынам ідэнтыфікавацца ці не, тым больш, калі гэтая асоба ўплывае там на выхаванне іх дзяцей ці яшчэ чагосьці. Так, все, у нас вельмі цікавая тэма. Хацеў бы я працягваць, але не магу, раз вы ў нас у эфіры запытацца... Задавальненне. Вот, калі мы ўжо размаўляем пра магчымыя пагрозы, так, ты не можаш быць свабодным нават узначальваючы рэйтынг па тэнісе, так, глобальны. Анатоль Коту, ваш калега, который знік, падобна знік, як Анжэліка Мельнікава, але з Мельнікавай, прынамсі, вядомыя нейкія весткі даходзяць, што нібыта яна ў Беларусі. Па Анатолю Котаву штосьці вядома? Вядома толькі тое, што вядома афіцыйна, бо ўсё іншае гэта такое на ўзроўні пакуль чутак, інсінуацый, непацверджаных фактаў. А з таго, што маем як бы афіцыйна і пацверджана, ну пакуль цяжка рабіць нейкія канкрэтныя высновы. На жаль, то бок расследаванне ідзе і працуюць як фармальныя, так і нефармальныя расследавацелі, наколькі я разумею. Вось, але як бы, ну такіх як бы афіцыйных высноваў ну зрабіць немагчыма, бо просто не хапае афіцыйнай фактуры, а ўсё іншае гэта просто ўжо як бы дадумванне такое. Так. Можна дадумаць што заўгодна там фактычна. Так. Так, дзякуй вялікі. Александр Апейкін, кіраўнік спартовага фонду «Салідарнасці», быў з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі мы феномен Арыны Сабаленкі праз яе маўчанне. Вось, ну і навіны апошнія па зніклому Анатолю Котаву. На гэтым ставім кропку ў выданні. Каманда эфіру дзякуе вам за вашу увагу, лайкі і каментары. Зычым вам спакойнага вечара і ўдалага пачатку тыдня.